Насуперек уяўленню, што ў аперацыйных павінна быць усё белым і ў керамічнай плітцы, сучасныя аперацыйныя пакоі маюць іншыя інтэр'еры. У перадавых аперацыйных сцены сіне-фіялетавага колеру, але самае важнае, што тут адмысловая сістэма кандыцыявання і ачысткі паветра, бо часам аперацыі могуць доўжыцца шмат гадзін. Во-первых, это на порядок более высокое медицинское обслуживание. Дело в том, что сами по себе эндоскопические операции, это как бы раньше это был космос, только некоторые больницы, сейчас это вплоть до районных клиник есть. А вот это, непосредственно вот эта система позволяет повысить уровень этих эндоскопических операций на порядок и делать их быстрее, качественнее, более совершенно. Над монтажом лічбавай медицинской системы працуюць інжынеры з Мінска, Москвы і нават з Фінляндыі. Тэхніка фінскай і нямецкай вытворчасці. Вакол экраны для хірурга, яго асістэнтаў і для інфармацыі пра пацыента. Можна атрымаць з экрана кансультацыю онлайн і можна, каб за аперацыяй назіралі студэнты ў любой краіне свету. Кансолі, на якіх будзе абсталяванне, рухаюцца лёгкім націскам кнопак, а гэта збіраюць новыя аперацыйныя сталы, якія робяць уражанне робатаў. Новыя аперацыйныя пакоі створаны для патрэбаў сучаснай анкалогіі. І пацыенты, і доктары імкнуцца скараціць перыяд паміж выяўленнем пухліны і аперацыяй па яе выдаленні. Тым болей, што цяпер аперацыйнае ўмяшальніцтва можа быць лапараскапічным. На сегодняшний день наши возможности были ограничены где-то в районе 15-20% от всего количества операций. Во всем мире тенденция к росту количества таких операций. В некоторых лидирующих клиниках она доходит до 90-95%. Наши возможности, думаю, в ближайшие годы на 50% выйти, это как минимум, но и развиваться в этом направлении, безусловно, мы будем дальше. Штогод у Магілёўскай вобласці выяўляецца каля 5 тысяч новых выпадкаў анкалогіі. За 10 сёлетніх месяцаў уже 4,5 тысячы. Захворваемасць на рак, на жаль, павялічваецца, і хірургічны метад застаецца асноўным у барацьбе з ім. Получение данного оборудования, данного корпуса позволит именно развивать данное направление хирургии и обеспечить жителей нашего города, нашей области самым современным лечением. Но лучше не болеть. Лучше не болеть, конечно. А для этого, конечно, это профилактика онкологических заболеваний, здоровый образ жизни. Я призываю вас задуматься об этом еще раз. И жить – это здорово прежде всего. И жить здоровым – это здорово вдвойне. Новы аперацыйны блок, 4 паверхі, 8 аперацыйных пакояў. Рэанімацыя пабудавалі за 1,5 года. Пасля монтажу начыння ў снежні чакаецца яго афіцыйнае адкрыццё. Ілона Іванова, Віталій Алексеенка, навіны рэгіёна.